суддзя Фрунзенскага района будзе разглядацца справа так званых графітыстаў, які вінавачваюцца па артыкулу 339 участку 2 злоснага хуліганства і псавання маёмасці. Ну, мы вельмі спадзяемся, што суд прыняў адэкватнае рашэнне па дадзенай справе, паколькі пацярпелы гатовы прымірыцца па гэтай справе. І в прынцыпе, з самага пачатку мы казалі, што мы не згодны з кваліфікацыяй дзеянняў па артыкуле 339 часткі 2 ў часу нанесення графіці на некаторых будынках Менску, паколькі мы не лічым, што гэта была менавіта праява хуліганства, скіраваная на парушэнне грамадскага парадку. В прынцыпе, спадзяемся, што суд прыме прысуд не звязаныя з пазбаўленнем волі, і гэтыя маладыя людзі абмяжуюцца штрафамі. І в прынцыпе, з самага пачатку было зразумела, што справа хутчэй носіць грамадзянскі такі характар, і весь гэты канфлікт мог быць вычарпаны шляхам уплаты пацярпелым кампенсацыі грашовай за папсаваны гэтыя будынкі. Ну, вось. Ну, але следчы камітэт з самага пачатку эту справу палітызаваў. Мы чулі пра тое, што гэтыя графіці ўяўляюць сабой прапаганду гвалту, экстрэмізма. Прычым следчы камітэт заяўляў гэта яшчэ да вынікаў экспертызы, якая была праведзена па графіці, якая, я нагадаю, не выявіла такіх прыкметаў. Таму з самага пачатку справа набыла такі палітызаваны характар. Верагодна, падазравалася, што яны, напэўна, ўяўляюць сабой некую небяспечную групу. Судзя па таму, што і праслухоўвалася іх, і яны загадзя перад гэтай справай, і самі дзеянні супрацоўнікаў міліцыі насілі скрайне не адэкватны характар, паколькі людзі затрымлівалася з прымененнем гвалту фізычнага і нанесеннем таксама дачыненне да іх цілесных пашкоджанняў. Нават па аднаму з фактаў была згружана крымінальная справа.